Генадзь Бураўкін. Вершы. Чытае аўтар. Я не стану ўжо ні прынцам дацкім, ні тым больш іспанскім каралём. Мне б за ранг паэта апраўдацца у сваёй радзімы пад крылом. Каб яна мяне не адпусціла з той дарогі, на якой стаю, і прыадчыніла літасціва мне душу збалелую сваю. Я прашу яе зусім нямала, каб не праганяла з-пад крыла, і маю ляноту даравала, і маю няўмеласць не кляла. А яшчэ разлічваю нясмела, каб яна ў бясконцай гамане і мае ўсе словы зразумела і не пасмяялася з мяне. Хто раней, хто пазней, толькі ўсе зноў і зноў мы прыходзім да простых, як хлеб і паветра высноў, што жыццё чалавеку любому даецца адно, і што як ні наточвай, кароткае вельмі яно, і што праўда на свеце адна, без крупінкі маны, і што шчасця на свеце няма без сваёй стараны. Колькі б ты не мудрыў, як не кідаўся б ты, а прыходзіш да гэтай святой прастаты, і ўзыходзіць над лесам пражытых табою гадоў непагасныя зоркі законаў бацькоў і дзядоў, прарастаюць зярняты яшчэ невядомых навук на шырокіх далонях натруджаных рук, і нідзе не схавацца ад сынавых ясных вачэй, і на свеце тады жыць намнога цяжэй і лягчэй. Ах, не спявайце вы пры мне чужому берагу асанну. Я вас перабіваць не стану, але душу мне скалане сум аб радзімай старане. Я не хачу пакрыўдзіць вас маёю ціхаю тугою, другою, вечную любовь. Sample complete. Ready to continue?